Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вечерний Витебск». Всім добрый вечер, Сяржук, як заўсёды рады цябе бачыць. То взаемно. Ты часто мяне пытаешься, калі ўжо до нас завітае. Это ты у мяне пытаешься. Ну, я гурт Депеш Мод. Мы патэлефанавалі Депеш Мод, але там кажуць, ну, вы ведаеце, мы не можам ніяк сёння, але ёсць цудоўны гурт у Беларусі, іх трэба завітаць, і вось яны зноў у нас. Так, гэта зноў гурт «Рэлікт» у нашай студыі, напэўна, уже трэці раз, так? Так. Атрымалася прывітанне. Ну, я думаю, з месца ў кар'еры адразу мы ўжо казалі перад праграмай, што пра новы альбом, так? Чым жывяце сёння? Я думаю, што гэта непасрэдна альбом, і наколькі ведаю, іх два. Так? Амаль что так. Откуль такая информация? Ну, ёсць тут. Депеш Мод сказали. Человечек. Подказали. Да, подказали. Што з альбомам? Адзін ці два ці тры? Што адбываецца? Ну, па-першае, мы хочам падзякаваць вас. Вялікі вам дзякуй за тое, што яшчэ раз нас запрасілі сюды. Гэта ўжо класная традыцыя, калі я не памыляюся. Мы трапляем у Витебск амаль што заўжды увосень. Гэта так? Ну, здаецца. Апошнія разы гэта так. Гэта класна, таму што гэта цудоўнае падарожжа. Ёсць людзі, якія нас так класна сустракаюць, заўжды вялікі дзякуй. А што датычыцца нашых альбомаў, іх будзе вельмі хутка два. Так мы спадзяваліся распавесці пра адзін, але іх будзе так два. Першы альбом – гэта альбом, які мы працуем уже шмат, гэта новая, не новы крок у нашай творчасці. Вось, гэта альбом электрычны такога кшталту. А другі – гэта працяг наших дыскаў «Лекавыя травы куфр», але у акустычнай версіі. Все тое, што вось той тур акустычны, які неаднаразова ўжо каталі ў Віцебску, непасрэдна два разы былі ў акустыцы тут, так? Гэта першы раз пашумелі так ужо. Першы, гэта вельмі класнае адчуванне, таму што мы ведаем, што ёсць людзі, якія чакаюць нашу акустыку заўжды, чакаюць, калі мы прывязем, таму што абсталяванне не заўжды дазваляе прыехаць і патанчыць, паграць, валасамі памахаць. Мы прыязджаем з акустыкай, і вось гэтыя песні, якія мы граем «Лекавыя травы куфр», мы прывязем у акустыцы таксама. Ну, у новым альбоме нешта будзем новае чакаць? Ну, пра гэта нам распавядзе... Ці гэта зноў таямніца? Алесь раскажа нам пра гэта. На новом альбоме будет только все старое. Только старые песни. Конечно, только новое, абсолютно новый материал, які мы рыхтуем. А зараз я уже могу без сціпласці сказаць, што гэта будзе вельмі круты, найкруцейшы альбом, які толькі мы можам сабе ўявіць, таму што гэта ўжо такая вельмі асэнсаваная праца з боку гледжання гукавага і песеннай вытворчасці. Вось, і атрымаецца вельмі супер, будзе сусветны ўзровень і топавы гук, таму што тая студыя, якую мы зараз будзем пісацца, гэта звычайная Эверест Медіа, з якой мы працуем уже там, я не ведаю, можа хутка і 10 год будзе, ну так, праз 3 года 10. І іх зараз яна развіваецца, і мы развіваемся як музыкі, яны як студыя, і, ну, карацей, мы паставілі такую вельмі амбіцыйную мэту зрабіць такі альбом, які людзі, якія не ведалі б, дакладна сказалі, што гэта ўжо такі галівудскі ўзровень. Ну і так, ну каб трапіў ўжо назаўжды ў сотку лепшых альбомаў 21-го стагоддзя. Так. Ну, карацей, вы ўжо ўпэўнены, што... Я, в прынцыпе, даволі такі ўпэўнены, таму што, ну, пакуль нічога не перашкаджае гэтаму. А назву гэтага альбома... Вось назву не будзем рассакрэчваць, таму што... Але яна ёсць. Ну, ёсць, ведаеце, ёсць працоўная назва, і якая будзе ўжо, ну, гатовая, мы пакуль не скажам, таму што яна можа змяніцца. Мы можам пахадзіць, падумаць, паслухаць, пабачыць вокладку, і там можа нешта зменіцца. Ёсць агульная канцэпцыя, і лепш мы тоже не будзем пра яе распавядаць, але чаму? Таму што калі будзе ўжо поўны склад песняў падрыхтованы хаця б на ўзроўні дэма-запісу, тады мы ўжо можам, напэўна... Адно я могу сказаць, што гэта будзе такая гісторыя, якая звязана з беларускім жыццём, скажем так. Незвычайна так. Ну, карацей, астатнім беларускім гуртам, я так разумею, можна ўжо спакойна
Зашахлить Не. свои инструменты. Конечно, не. Потому Им- что знову таки лепший рок-гурт Беларусі, там лепший альбом, все награды позбираюць і... Ніхто не ведае, ведаеце, як атрымлівае, ну, можа так атрымацца, што мы тут такія самаўпэўненыя фанабэрастыя хлапчукі вырашылі, што вось нешта ведаем і упэўнены гэтым на 100% атрымаецца, ну, іншым чынам, але все ж таки нешта мне падказвае, што все будзе добра. А астатнім музыкам не трэба, у нас шмат крутых гуртоў і проста трэба, напэўна, задаваць нейкую, скажем так, нейкі ўзровень якасці ў музыкі адзін да аднаго, каб шло развіццё, тому што калі будзе нешта аднолькавае, такое будзе, як у нас папулярна кажуць, балота, і гэта балота нам не трэбна, нам патрэбна моцная бурная рака. Вось мы даведваліся пра працоўнае названне новага. О, моцная бурная рака, слухайце. Не, гэта не будзе такая назва, але вось, трэба, каб было жыццё, каб быў рух, і, ну, все, скажем так, нейкі ўдзел у гэтым прымаюць, не толькі наш гурт. Ну і галоўнае, што калі мы проста павінны запісаць яго вельмі класна, таму што калі гэта будзе цудоўны альбом, вы зноў нас, спадзяюся, запросіце да Ужо сябе. А то што калі дрэнна прэзентацыі. запішам, скажаце, не, хлопцы, дзякуй. У наступным годзе, так? Нас такія не іграюць. А глядзіце, а, напрыклад, на Вібэнд, вось Ксюша з Арцёвым прыходзілі сюды, распавядалі, што яны ўсім гуртом паехалі на месяц у вёску. І жылі ў вёсцы, там на нейкім хутары, і там яны вось стваралі ўвесь альбом. З вамі магчымы такі варыянт, што паехаць? Ці трэба ўсё ж такі ў студыю зайсці і заперціся там, не трэба там, як Бітлз, там у я Тыбет веду, нейкі. яны не то, што запісалі, а, ну, нібыта Ну, напісалі. яны стваралі Ну проста. так, тому што гэта ж такое. Ну, трэба мець, ведаеце, як гэта мабільная студыя Rolling Stones цікагоддзя. Ведаеце, Led Zeppelin ёсць песня When the Levee Breaks, яны пісалі недзе там у Англіі, у нейкім асабняку, які называецца Headley Grange, і там запісваюць гэтыя барабаны, такія надзвычай вядомыя. І калі была б такая магчымасць, канешне, я думаю, кожны беларускі музыкант бы мог яе неяк выкарыстаць. Але што мы можам распавесці? Можем распавесці? Ну, я думаю, што можам. Могуць яшчэ і Віталій з Міцера распавесці. Віталій, распавядзі, калі ласка, пра нашу цікавую вандроўку пад Браслаў. Ну, гэта не зусім новы альбом. Гэта іншы новы альбом. Давайте так, прабачце, проста ёсць новы альбом, а ёсць акустычны The Best. Мы зараз Пачыналі размаўляем з двух ужо тры. пра акустычны Карацей, The Best. пакуль падрабязней можам распавесці пра гэты. Як Вова казаў, мы шмат акустык ігралі, і шмат людзей у нас пыталіся, а як паслухаць гэтыя песні ў Я ў акустыцы. тым ліку, пэўна. Бо вельмі таксама вялікай колькасці людзей падабаецца гэты складнік гурта. Вось, таму мы вырашылі неяк і таксама перад новым альбомом, які будзе вельмі іншы, вельмі адрознівацца ад усяго, ну не вельмі, але будзе. Мы вырашылі так падсумаваць і ўзяць усе самыя лепшыя песні нашы, якія былі да гэтага, і запісаць вось у такім акустычным выглядзе. Як мы гэта зрабілі? А дзе Вау! ў гэтай гісторыі Верхнядзвінск? Гэта будзе такая гісторыя. А, Браслаў, прабачце. Карацей так, мы з дапамогай нашых сяброў знайшлі домік пад Браславам і паехалі там, проста закрыліся на 2 дні і зрабілі гэты запіс. Гэта было вельмі цікава, але я не думаю, што зараз зручна будзе распавядаць падрабязнасці. Ну як, падрабязнасці, самае галоўнае, што не было ні электрычнасці, па-першае. Не было Тэлефон нельга было Гэта падзародзіць. была ранняя зіма ці... Не, гэта, здаецца, лістапад быў. Лістапад там было вельмі холодна надвор'е. холодна было. Вельмі. Вось, ні электрычнасці, ні цепла. Трэба было дом пратапіць, он стаяў, там ніхто не жыве, дом не жывуць Карацей, людзі. гэта нават не вёсачка, а хутарок. Хутар. Вельмі прыгожае месца. Сябры з... Краявіды. Але трэба было і дровы там. Трэба было ўсё, каб Усё там было. выжыць і заспяваць, там зайграць. Вось адтуль пайшло пра беларускае жыццё. Не, там будзе крыху інша, а это таксама пра беларускае жыццё. Але а ведаеце, чаму мы туды паехалі? Таму што там ёсць так званая вось на навуковай мове рэліктавая тэрыторыя, дзе праходзіў там ледавік сапраўдны. Ну і мы вырашылі, калі мы ўжо гурт рэлікт, трэба нам на рэліктавай тэрыторыі нешта зрабіць. Мы адчулі там усе гэту магію, атмасферу тых мест, бо там такія вельмі прыгожыя, як кажуць, ландшафты.
І, карацей, вельмі крута, і людзі хутка пачуюць дух таго месца. Вось, і калі сказаць, уже хочам выразіць сваю падзяку студыя 9. Гэта такая студыя у цэнтры Мінска, якая там ладзіць розныя не толькі гуказапісы, рэпетыцыі, яшчэ фестывалі, калі вы чулі такі магутны фэст, які ў Браславе. Вось гэта яны, і мы з іх, скажем так, кіраўніком пасябравалі, яму вельмі падабаецца наш гурт, і калі мы прыехалі на магутны фэст, нам вось гэта было на беразе возера, нам так там спадабалася, я яму кажу: вау, было б круто сюды просто прыехаць і запісаць нейкую акустычную музыку. І ён кажа: а давайте. Ну, карацей, і гэта мы зрабілі. І там мы записывалі відэа, будзе вельмі цікавы такі, ну, можа нават дакументальны фільм пра гэта. І там вельмі цікавы матэрыял, такі, ведаеце, інтэрв'ю, сам працэс гуказапісу, і я не ведаю, ну, я просто все гэта пачынаю згадваць, і тыя эмоцыі, якія я адчуваў тады, яны паўстаюць. І мне такая крыху усмешка, крыху жаданне зноў там пабыць, і яшчэ ёсць моцнае жаданне хутчэй гэтую працу фіналізіраваць і даць яе людзям. Ну, калі пра фэсты зайшла размова, ну, на вашу думку, як яны зараз, узровень фэстаў ўсё ж такі расце ці не? Я да чаго? Просто сустракаліся не так давно з Іваном Івановичем Кіршуком, і яны троіцы каталіся ў Партугаліі, і ён вось там узровень, і так сумна, што у нас расце ўзровень фэстаў? І тэхнічна, і гледачы, цікавасць. Это відавочна, што расце. Конечно, мы можем сказаць, што там, я думаю, что не все фесты у Португалии могли бы выкликать у Ивана Ивановича менавіта вось такое вось там фест. Я думаю, что есть просто разные уровни, как и на Беларуси, как и в Португалии могут быть фесты там, ну, супер топ уровня, и могут быть такие, ну, так, скажем, саморобные такие. Так и в Беларуси есть фесты, например, Камяница, наш вельми любимый фестиваль, где мы любим приймать удел, где нам вельми комфортно и приемно. Зараз яшчэ шмат, ну, увогуле, мне здаецца, пачынаю все больш і больш ладзіцца розных фэстаў, розных музычных накірункаў, як у межах гораду, так і недзе ўжэ ў ад'ездзе ад гораду. Таму я думаю, што жыццё гэта все ж таки развіваецца, і тут галоўная справа гэта прывучыць насельніцтва, ну, так заўжды сістэмна наведваць гэтыя фестывалі. Я не ведаю, гэта можа тут нейкая цэнавая палітыка можа граць сваю ролю, ці маркетынг, але я думаю, што все гэта, ну, мы всяму гэтаму добра навучымся і будзем цікава і шчасліва жыць. Ну, вось роля гуртоў, якія прымаюць удзел у фестывалях, каб прывучыць гэтае насельніцтва, яна ж на першым месцы заўсёды, так? Гэта ж ад вас залежыць. Я думаю, што ну, не тое, што на першым, а на адной з месцаў, на якіх можна зрабіць нейкі акцэнт і фокус. Але, канешне, калі няма моцнай каманды, калі няма маркетынгавых актыўнасцей, то які б ты гурты там не запрасіў, ну, я разумею, што калі гэта будуць нейкія там суперзоркі, і то, канешне, можна там і амаль што нічога не рабіць, і народ можа пад'ехаць. Але ўсё ж такі і маркетинг, і гурты, і ўвогуле рэпутацыя, якасць гэтых фестываляў, таму што ёсць, напрыклад, некаторыя фестывалі, дзе людзі заўжды могуць неяк ну, недобры водгук даваць, што вось там былі шмат чэргаў было, там нельга было неяк у туалет схадзіць, нельга было вадзічкі купіць. Гэта ж таксама нейкі свой след пакідае на тое, як насельніцтва будзе ўспрымаць, што а што я туды паеду і зноў там буду ў туалеце стаяць там паўгадзіны, не зраблю сваіх справаў галоўных. А ў гэты час мой любімы гурт на сцэне. Добра, давайте зараз яшчэ паслухаем песню. Гэта будзе нешта новае ці з ужо вядомага? А што за песня? Я не ведаю, што за песня. Якую песню? Гэта будзе песня «Разом». Я не ведаю, ці яна для вас новая, ці ўжо вядомая. Ну, для слухачоў, я думаю, вядомая. Карацей, дарэчы, мы нядаўна яшчэ раз нас пазвалі, каманда «Крумкачы», выканаць яе на стадыёне. І так атрымалася, што ў нас амаль не было ніякай апаратуры, мы проста выйшлі там з адным барабанам, з адной гітарай, бас-гітарай.
і праспявалі яе, і ўсе людзі нас падтрымалі, нават былі такія водгукі, што гэтая песня памагае нам Дух падымае, да, каманды. Это добрая нагода нашаму футбольнаму клубу Віцебск задумацца пра тое, каб зрабіць такі ж гучны, моцны гімн, і я думаю, што пераможам абавязкова Разам з рэліктам. Граем моцна, гуляем шчыра, хлопцы з тутэйшых мясцін. Я разам з вамі, я разумею, што я такі не адзін. Крумкачы, разам зможам перамагчы. Крумкачы, разам зможам перамагчы. Разом выйдем, гучно крикнем, у неба свое полетим. Ты разом с нами, ты разумеешь, что ты таки не один. Крумкачы, разом зможам перамагчы. Крумкачы, разом. Крумкачы, разом зможам перамагчы. Крумкачы, разом зможам перамагчы. Крумкачы, разом зможам перамагчы. Крумкачы, разом зможам. Пошумелі, малайцы, дзякуй. Я віншую з нараджэннем дзіцяці і Вову, і Алеся. І ведаем, што зараз паўсюль у інтэрнэце песня «Татачка». Гэта неяк звязаны гэтай падзеі ў вашым жыцці, ці не? Што было раней, песня ці Ці ўсё ж такі Ці так? ўсё ж такі. Ну, у Вовы ўжо так больш старэйша дачка, Ну, так? песня «Таточка», яна вядома Таточка старэйшая, зараз? потому что гэта беларусканародная песня. Песні так, народныя. Ну, мне здаецца, што адначасова гэта было выпадкова. З іншага боку, канешне, не выпадкова, таму што... Таму што? Таму што. А можем так, калі так памараць, калі так увогуле пайсці глыбей, што вось такі сур'ёзны дзядзькі, такі бардаты, запішуць альбом калыханак. А чому ми серйозні дядьки? Гэтага не разумею. Знешні. Хутчей, наадварот, такі, маладыя, весёлыя хлопцы, не? Не, маладыя, вясёлыя, зразумела. Не, ну адзін альбом акустычны хутка ўжо з'явіцца, вось табе і калыханка засынаць. Так. Для дарослых, але? Так, ну, давайте увогуле так пра музыку пра вашу паразмаўляем. Калі была прэзентацыя альбома «Куфар», так, вось я размаўляю з Марынай. Трэба удакладніць. Так. І Марына сказала, што я ўвогуле ў жыцці, мы размаўлялі, яна вучылася ў Віцебску, што тут шмат чаго такого прыгожага знайшла для сябе, і што ўвогуле любіць усё прыгожае, таму яна разам з Вовам. Вы можете сказаць, што гурт «Рэлікты», ён для эстэтаў і выхоўвае нейкі густ такі музычны?
Ну, не толькі музычны, в прынцыпе, можна і вопратка, ну, як такі, стыльныя такія мальцы. Ну, гэта прыемна, калі складаецца такое адчуванне, што мы такія стыльныя. Паглядзіце, ну, шкі стыльныя хлопцы. Не ведаю, ну, разумела, што наша музыка, яна не зусім, можа так сказаць, што простая. Але мы імкнемся да лаканічнасці і каб максімальна проста чалавеку растлумачыць, што мы маем на ўвазе і пра што мы спяваем. Гэта ж разумела. Так, Вова. Да. Где ж некая ласка, что мы маем на увазе? Вось, таму сказаць, што гэта пра эстэтаў... Можа, тады Алесь ці Віталій нешта змогуць яшчэ такое пракаментаваць неяк. Ну, мне здаецца, што гэта вельмі добра, таму што атрымоўваецца так, што ўсе нашы слухачы гэта эстэты. Гэта вельмі прыемна. Я скажу одно, добры густ. что мы сами эстэты наших слухачоў. Ага. Я так звычайна назіраю, бачу тыя людзі, якія любяць нашу музыку, яны мне вельмі вось падабаюцца, такія ўсе прыгожыя і разумныя. Неяк так атрымалася, я не ведаю, ці гэта супадзенне, ці... Гэта наши однодумцы, атрымоўваецца. Напэўна, што яны нашы аднадумцы, а мы іх, і мы, ну, нейкая такая адпаведная супольнасць ментальна, напэўна, ўсё ж такі ёсць. І нельга сказаць, што мы, скажем так, проста нейкія індыкатары гэтай нейкай думкі. Напэўна, ну, не кожнаму чалавеку патрэбна такое в нос дум-дум-дум. Некаму патрэбна такі баланс паміж ужо зусім высокаінфарматыўнай музыкай і все ж таки такой простай танцулечкай. Вось, і напэўна мы гэты баланс і ствараем. Ну, карацей, я думаю, што ось, як Сергей Філімонаў сказаў, права, што гэта вібрацыі высокіх узроўняў. Гэта так ужо. Калі Сергей Філімонаў сказаў, то калі б я пра гэта... Спрачацца не будзем. Калі б я пра гэта, ведаеце, трапіў у нейкую петлю часу, і калі б у маленькіх глядзеў «Ведзьмо, не ведзьмо», і даведаўся, што гэты вось круты дзядзька такое скажа некалі пра тую музыку, якую мы разам пішам, разам з гуртом «Рэліт», канешне, мне было вельмі прыемна, таму што у тыя часы гэта быў такі аўтарытэт, і ён і з'яўляецца для нас таксама, і такая зорка вялікая, і ну, з вялікай павагай мы да яго ставімся. І, канешне, ведаць, што такія людзі адзначаюць неяк нас, гэта, канешне, прыемна, і вось некаторыя такі вялікі такі спіс рэчаў, якія хочацца зрабіць за жыццё, то бок там спадабацца людзям, якія для цябе там твае аўтарытэты, то гэтыя пункцікі там у нас паціху закрэсліваецца. Вось. Да што там казаць вось, пра эстэтаў? Вы ж ведаеце, што ваш самы вялікі фанат у гэтым горадзе, які ведае ўсе песні на памяць, вось ён. Вау. Зразумела, чаму мы тут трэці раз. Што за прыгожы і разумны чалавек. Што за прыгажун? Все, ходзіш на рэлік прыгожы і разумны. Добра. Ведаеце, як малпачка, ты што мне разорвацца? Да разорвацца, да, паміж Што, я слухаю рэлікт атрымліваецца? Давайте пра кліп размовим. Вы казалі ў мінулай сустрэчы, што кліпы гэта важна вельмі для вас. Зараз дробненькі дожджык, так, з Касі Ваданосавай, галоўнай ролі, там шмат. Ужо больш за 30 000 праглядаў. Шмат праглядаў, так. Для нас гэта добрая лічба. Ну, будуць яшчэ кліпы зараз? Не. Ну, конечно, это был жарт. Ну, конечно, будут клипы. Чаму патрэбны кліпы? Калі вось вы кажаце пра эстэтыку, пра прыгажосць, пра стыль, пра нейкія такія рэчы, то нельга просто людзям даць паслухаць музыку. Трэба даць яшчэ накірунак для нейкі падмурак для іх фантазій і вобразаў. І, канешне, гэты падмурак, ён будзе праз візуальную частку. То бок, гэта будуць не толькі кліпы, гэта будуць і арты, фотаздымкі прыгожыя, малюнкі, гэта будуць і, ну, канешне, відэакліпы. Мы ўжо запланавалі іх вельмі шмат, у нас ёсць сябры, з якімі мы, ну, скажем, маем нейкую такую партнёрскую дамоўленасць, што мы будзем з імі там, ну, шэраг рабіць розных кліпаў, таму чакайце, гэта будзе прыгожа і цікава.
Ну добра, а Кася была ў галоўнай ролі, Так. але як актрыса, не як спявачка. Мы ведаем яе як і вакалістку, да, гурта фэнтэзі оркестра. А ці можам мы зараз уявіць, што ў рэлікта будзе нейкі дуэт з нейкай дзяўчынай з беларускай сцэны? І нужно з прыгожай Кася, Ксюша знавіць, Інака. Слухай, ну калі ты просіш, мы гэта зробім у всё, наступным альбоме. клас. Добра? Дамовіліся? Клас. Но Ксюши знаві ёсць з кем спяваць. Ну, не важно. Хай будзе яшчэ. Ну, і зноў такі, все так прыгожа, дагэтуль ніводнага скандала. Ніяк, ну... Дагэтуль? Ну, да, сённяшняга дня. Сяржук, а где были, ну, До нагадай, сегодняшнего калі дня. ласка, увогуле хоць якія-небудзь скандалы. Не, ну- Скандалы гэта моцныя эмоцыі, яны неяк прыцягваюць увагу чалавечую. Таму і патрэбны людзям скандалы. Таму усе глядзяць гэтыя вірусныя відосікі, дзе там нехта там з кімсьці там ругаецца, там б'юцца, лаянка такая моцная. Праглядываю іх шмат. Так, Вот. конечно. Ну, не ведаю. Не про вас. Ну, хто... Не будем загадывать. Ну, Калі я патрэба скажем будзе так, прогляды. наўмысна мы не робім ніякіх скандалаў. Наадварот, мы намагаемся неяк З усімі трымаць сябраваць? сябе. Ну, не то, што мы такія супер сяброўныя людзі. Чаму не так? Таму што у нас няма часу. Мы вельмі шмат займаемся ў сваёй студыі і вельмі шмат часу прысвячаем стварэнню музыкі. А зараз, калі ёсць дзеткі, то і, канешне ж, дзеткам і сем'ям. І тут ужо, канешне, хацелось бы вось трапіць у гэты бамонд, у гэтую эліту, беларускую супертусоўку. Это в сенсе, ну, Саладуха, калі там, да? Вось, ну. Анатолій Аргутюк. Можаш мне, я хоць запішу, буду ведаць. Не, ну гэта я так напалову жартую. Хацелася патрапіць, але просто, ну, няма як. І трэба выбіраць, ці ты будзеш круто іграць на сваім музычным інструменце. Ці пакажы, Ваня, што яшчэ? Ці круто граць на музычным інструменце? У нас Так. ёсць яшчэ такое. Ці такую гарбату, да? Давай, глядзіце, такая рэліктывы лес гарбата, натуральная гарбата чорная, з пупышкамі хвоі і дзікай ліпы. Тут яшчэ і, што тут, і яблык, і брусніцы, і ядловец, так, і чабор. Глядзіце, ну, звычайна рок-музыкі выпускаюць зусім не гарбаты. Што яны выпускаюць? Хто? Ну хто? Півас. Ну, глядзі, AC/DC, Motorhead, Iron Maiden, гэта звычайна алкагольны нейкі напоі такі, ну, з брэндамі. Ну, Сяржук, ты ж ведаеш, што ў нас ёсць такі альбом «Лекавыя травы». Лекавыя травы. І вось менавіта перавыданню гэтага дыску мы прысвяцілі і выпуск гарбаты. Таму што мы ўжо, ну, прадалі ўвесь тыраж, усе дыскі разышліся, мы зрабілі новую і, ну, хацелі проста яшчэ неяк узмацніць Эфект. правильно узмацніць неяк гэтую тэму, таму што менавіта сама ідэя лекавых траваў, яна прыйшла у галаву менавіта праз вось гэты пах і водар. Таму чаму б і не вось гэтую, скажем, справу не распаўсюдзіць, не даць ей яшчэ, ну, скажем, большыя такія накірункі для успрымання. Ну, вось тут нават напісана: зелкі, спецыі, затаўкі былі сабраны ў восеньскі перыяд года, нарыхтаваныя для зімы, і ўсё гэта Это было то, што зроблена пад Браславам, беражліва і пяшчотна рукамі усіх удзельнікаў гурта, так? Бачыце. Нормально. Так. Так. Дзякуй. Добра, ну, вы у нас у студыі, все добра, все класна. Мы пакуль можам тут нават гарбаткі заварыць. Давайте пакуль што глянем афішу, што ў нашым горадзе адбываецца. Окей. Золотое кольцо Витебска 12 приглашает на выставку декоративно-прикладного искусства «Осенние кружева» от Народного клуба любителей флористики «Анюта». Мастера клуба продемонстрируют многообразную палитру осенней природы и познакомят зрителя с разнообразием техник плоскостной флористики и флористического коллажа. Выставка работает с 10:00. Витебская областная филармония приглашает на концерт фортепианной музыки Георгия Войлочникова. Музыкант с мировым именем сыграет в Витебской филармонии. Георгий Войлочников – лауреат международных музыкальных конкурсов. В репертуаре музыканта произведения разных жанров и направлений, от барокко до авангарда. В программе произведения Шуберта, Брамса, Рахманинова и других композиторов. Начало концерта в 19:00.
Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет мелодраму в 2 действиях «Бабочка-бабочка». Эдда – немолодая, но еще красивая дама, легко порхавшая по жизни и привыкшая к роскоши. На закате жизни она живет одиноко. Каждый вечер она ждет гостей, но никто не приходит и телефон молчит. Но в один день произойдет событие, которое заставит ее вспомнить о своем прошлом. Начало спектакля в 19:00. Батюшка мой родненький, батюшка мой родненький.
Ну вось зараз, пакуль слухалі музыку і глядзелі ваш выступ, прыкмецілі, што год назад такога не было. Толькі зараз. Што разам з валасамі Алеся і Віталій развіваецца нават і рушнік. И Гэта на новая 4. Гэта Так, новая раней же не было фішка. такого аздаблення элементаў. Гэта нешта новае, гэта адмыслова для вас сатканыя нейкія як абярэгі? Гэта адмыслова для нас, абярэгі, сцягі, амаль што. Амаль што сцягі. Амаль што сцягі. Ну гэта не значыць... Почитайте, есть такие вядомый менскі паэт Роман Абрамчук, і вось ён нават вершы напісаў пра гэтую з'яву са сцягамі. Я, конечно, пасля нашага выступу ён так вельмі натхніўся і напісаў такі верш. Але, конечно, я зараз вам на памяць не працытую, тому што у меня голова забіта ўжо нашымі всеми вершамі. Але каму цікава, можна зайсці на нашу старонку ВКонтакте. Увогуле можна зайсці, конечно, мы там шмат чаго цікавага пішам, постім, навіны, розныя там інсайдерскія інфармацыі, тое, што так звычайна не адшукаць. Вось, і паглядзець там шмат чаго і пачытаць пра гэты верш, пра гэтыя рушнікі, якімі як сцягамі мы махаем. Не звар'яцела, наадварот, так, ну, скажем так, з вялікай павагай, ну гэта не азначае, што якісьці цэнтр рамёстваў застаўся зараз без рушнікоў. О, блин, нас могуць зашукаць, што Ну, добра, вы ўжо все ведаем, што актыўныя такія карыстальнікі, так і Інстаграма, і ВКонтакце, сацыяльных гэтых сетак. Раней было шмат сустрэчаў з прыхільнікамі, такіх прыватных, скажем, разыгрывалі сустрэчу з рэліктам, там кавы папіць разам. Гэта будзе далей нейкі працяг мець такі? Ну, я думаю, что будет. Просто, ведаеце, не хочется людей просто на сяброўскую размову за кавай, ну, адцягваць ад нейкіх важных спраў. Калі будзе нагода, тады і будуць сустрэчы, нагода з нашага боку. Канешне, гэта нагода, ей не так шмат засталося чакаць. Я ўжо, напэўна, думаю, што ў наступным годзе 100% выйдзе гэты супер новы альбом. І там уже будем наши сустрэчы, будем зноў цікавыя розныя рэчы рабіць, каб распавесці пра тое, што мы робім, як мы робім, навошта і увогуле. Ну, то есть, то бок мы хочам больш паказаць гэтую частку творчую, каб людзі бачылі, каб людзі ведалі, каб яны сачылі, каб яны разумелі, што не толькі недзе там у далёкім космасе адбываецца, віруе цікавае жыццё, а тут мы такія ўсе, ой, нецікавыя шэрыя людзі. Нет, Нейкая там новая музыка з'яўляецца, да? Так, не там, але не тут. Але не тут, конечно, ну, трэба ўжо пачаць верыць у тое, што, ну, мы самі даволі крутыя людзі ўсе і можам, ну, рабіць крутыя, цікавыя, канкурэнтна-здольныя рэчы. Ну, гэта... А чаго вы усміхаецеся? Таму што гэта, ну, смешна, бачыце, сидзіць тут чалавек у скуранай вопратцы з доўгімі валасамі, бардамі і як нібыта, вось, напрыклад, гаспадар вядучы можа так у прыгожым такім строі казаць такія словы, як канкурэнтназдольнасць, а не рокер. Вось, але все ж таки моя праца, яна звязана з інтэлектуальнай актыўнасцю, таму я ўжо дазволю сабе гэта сказаць. Вось, і просто, ну, мне хочацца захвоціць нашых людзей, больш цікавіцца самімі сабой, чым аглядвацца там па баках, туды глядзець, сюды глядзець. Ну, канешне, трэба глядзець у свет, гэта ну, круто, там, свет павінен развівацца, глядзець адзін на аднаго, але просто калі атрымліваецца так, што людзі на сабе не звяртаюць увагу і ну, глядзяць толькі тое, што там, мне здаецца, гэта не круто і трэба гэта змяняць. Таму людзі, сачыце за сабой, за сваімі героямі, будьце самі героямі сабе. І я думаю, што мы можем. Алесь вялікі матыватар. Все людзі аднолькавыя, просто разумееце. Алесю трэба збіраць залы. Калі вось ён нешта кажа такое вумнае, і ўсе цудоўна, гэта ж наш настаўнік. Добра, але скажу, што трэба сачыць, самі адсочваеце зараз, што у музыцы новага адбываецца? Ну просто да чаго, ну некаторыя ёсць музыкі, да, якія прынцыпова не слухаюць нейкую чужую музыку, каб раптам не трапіць пад уплыву і потым не абвінавацілі ў плагіяце. А хто менавіта? Ну я зараз не ўзгадаю, ну гэта з замежных, не нашых. Гэта зараз мы жывем у час, ну, інфармацыйны час, калі інфармацыя гэта ўжо такая
частка нашага жыцця, якую ну ўжо нельга неяк забраць. Таму, канешне, заўжды сочым за новымі рэлізамі, новымі музыкамі, што як адбываецца, але сказаць, што гэта на нас уплывае, не, ну то бок мы ведаем, скажем так, мы тэарэтычна падрыхтаваны таксама, каб ведаць, як ствараць музыку. То бок мы не наглядзеліся, там мы робім як нехта. Мы ведаем просто, у нас ёсць свой стыль, скажем, свой падыход да стварэння музыкі, таму наадварот натхняемся, ўжо цікава было б нешта скрасці у чужога. Вось, напрыклад, одна новая песня. Я кажу Віталіку: Віталій, я б слухаўся зараз нашага любімага, аднаго з любімых гуртоў Тэрапі, кажу, я вось просто здзёр у іх песню. Віталя, а якую менавіта, бо я нешта ні адну не пазнаю, то бок нават не атрымліваецца вараваць. Ну, просто ёсць, напрыклад, статысты, да, якія зараз агучылі такую інфармацыю, што людзі пасля 30-35 яны просто ўжо ўвогуле не сочаць за новымі гуртамі, яны слухаюць выключна гурты тыя, якія слухалі дагэтуль, і адсочваюць толькі новыя альбомы, рэлізы толькі гэтых гуртоў. А як же так трапілася, што ты стаў фанатам рэліза? 14 год, а, Сяржук? Нам было колькі, 10. Ну, карацей, не згодны. Ну, не, ну чаму, напэўна, ну, лічбы такое могуць паказаць, канешне, але это ж, напэўна, яны кажуць пра нейкую такую агульную тэндэнцыю, што ўвогуле, але гэта ж не выключае то, што чалавек там, вось мне, напрыклад, больш 30 год, я ж слухаю... Не бойся, мне таксама, все нормально. Новую музыку, ну, што, ну, канешне, просто ўжо цікава, ну, просто ведаеш, нам, як музыкам, даволі цяжка слухаць музыку як слухач. Мы ее пачинаем адразу там у галаве раскладаць на складанкі нейкія і ўжо, ну, там, ацэньваць, як гэта там з боку гледжання вытворчасці, як з боку музыкі зроблена, там, тэкстаў. Таму, напэўна, ведаеш, мы, калі казаць пра новую музыку, вось я могу сказаць, што вось мы з Віталікам вельмі любім глядзець розныя такія музычныя, тэарэтычныя, ютубныя падкасты. Вось, напрыклад, ёсць такі цікавы чалавек, Рик Біата, і ён распавядае, там, вось такая серыя перадачаў, што робіць гэту песню такой крутой. І там распавядаюць пра розныя там цікавыя, крутыя гурты. Раю всім, дарэчы, каму цікава. Ну, і ўвогуле, канешне, і ўжо музыку ты слухаеш, бачиш, о, побач, які тут гук, які тут ревер, якая тут бас-бочка, які тут тон гітары. Професійна. Ну, так. Вова, а скажи, тебе ёсць яшчэ такі і праект, дзе джазовыя песні выконваеш, так? Не было такого, что ты приходишь на репетицию и кажешь, а давайте там, ну, джазу там крыху дадим? Было наоборот. Я пришел на репетицию, думаю, зараз отпочну от працы, поспеваю рок. А они кажут, давай-ка джазу. Давай, ну, ты же умеешь. Пришел. Не, ну, что датычыцца, гэта моя праца. Я зарабляю на гэтым грошы. Вось, і што датычыцца джазавай музыкі і ўвогуле досведу спеваў іншага жанру, гэта вельмі карысна. Таму што маё жыццё зараз гэта абсолютна ўсё, што датычыцца музыкі. Праца гэта музыка, гурт гэта музыка. Ну, карацей, жыццё ўсё адна Прыходжу домой, спяваю свае дачцы песні. Глядзіце, 7 год таму інтэрв'ю вось глядзеў, вы казалі, што гурту не хапае часу, грошаў і падтрымкі. Что за интервью? 7 год таму, 11 год. Штосьці змянілася, ці таксама і часу, грошай і падтрымкі не стае? А я думаю, что всего нам хапае. Мы нормальный, классный гурт, все у нас есть. Самое галоўнае, что есть, гэта чалавечы капітал, гэта мы. Адзін у аднаго. І неяк яшчэ атрымалася не пасварыцца, не лаяцца, не падрацца. Гэта сапраўды складана, таму што адна справа, калі ты прыйшоў на працу, пабачыў людзей, можаш там змяніць працу, можаш змяніць там праект, калі гэта там, ну, некая, не ведаю, IT-кампанія. Вось, а тут ужо все, толькі яны, толькі мы, адзін з адным. І гэта, здаецца, самая наша галоўная. Так, ну, не тое, што я тут скажу, нам усё хапае, нічога не трэба. Канешне, шмат чаго трэба, ба-ба-ба, там, і хацелася б і больш грошай, і больш таго, і больш сяго. Але, здаецца, з большага, ну, все у нас добра і цудоўна, і будзем проста гарманічна развівацца, як лічым самі гэта правільна рабіць.
Ну а ваши патрабаванні вось да тых месцаў, дзе вы выступаеце, да тых арганізатараў, якія вас запрашаюць, яны як павялічыліся? Ну, крышечку Там може павялічыліся. у асабістым, не ў тэхнічным радзе, у асабістым, там, я не ведаю, можа камусьці там пялёсткі ружы, ці там Вова, можа, калодзежнай вады, там якой-небудзь забаўляе. Сцюдзёны перад выступом, да. Ну, такая вось фішка у вокаліста. Ну, видите, мы играли и протягиваем, на жаль, играть в таких умовах. На жаль. Умовы бывают разные. Мы, видите, складається ситуація так, що ми готові грати вже у будь-яких умовах. А майже під одну акустичну гітару, як ми минулий год приїжджали з кахоном, тому для нас це не перш-наперш. Головне, як були слухачі. Так, галоўна люди. Галоўна для каго, што, а ўжо ўмовах гэта такое... Ну, просто калі ты ўжо іграеш там мільён канцэртаў, то бок аднім... Ну, гэта ўвогуле трэба разглядаць як такое нешта адно цэлае, гурт і яго розныя ўвасабленні. Акустыка, там, вялікая пляцоўка, фестываль, маленькая, ці в госці да вашу утульную студыю, напрыклад. Гэта ўсё розныя, скажем, цікавыя магчымасці. Самая маленькая пляцоўка у гісторыі гурта. Пойдем, Слуцкий ЗАГС. Аднойчы выступали, причем это было не веселье, а просто там выступали аднойчы. Але ці гэта была самая маленькая пляцоўка? Кватэрнікі, напэўна. Давно уже не ладзілі кватэрнікі, некалі людзі любілі, але, конечно, зараз няма мова кватэрнікі. Купіце нам кватэру, будзем ладзіць кватэрнікі. Вось чаго не хапае, кватэры. Добра, давайте зараз паглядзім, што там наш крумкач, смяхач, весельчак, наш Александр Каренман прыдумаў, не здымаў, з якімі пытаннямі да людзей падыходзіў, а потым вернемся ў студыю, каб ужо, на жаль, развітацца. Говорят, риск – дело благородное. Сегодня мы рискнули выйти на улицу и спросить у людей, рискуют они в своей жизни или нет. Поехали. Как вас зовут? Вероника. Вероника, вы рискованная, Вероника, скажите? Нет. Никогда не рискуете? Когда-нибудь перебегали дорогу на красный свет? Нет. Никогда? Нет. Я соблюдаю правила дорожного движения. Не бойтесь, это никто не посмотрит. У него даже не работает камера. Просто у нас есть такое мнение, что все люди хоть раз в жизни этим-то грешили-то. Не знаю. Хорошо, вы когда-нибудь покупали билеты лотерейки? Да. Вы рискованная? Вы рискованная? Вы когда-нибудь открывали шампанское под люстрой? Я не умею открывать шампанское. Вы все время предлагаете кому-то? Мужу. Все правильно. Он когда-нибудь открывал шампанское под люстрой? Вы рискованная пара. Что, вы человек рискованный? Я? Да. Рискованная. А когда вы последний раз рисковали? Вы помните, что это была за ситуация? Помню. Расскажите, пожалуйста. Это долго рассказывать. Скажите, пожалуйста, вы человек рискованный? Ну, не во всех ситуациях. Лучше всегда сберечь свое здоровье, чем подвергаться риску. Конечно. Вы человек рискованный, скажите? Да, Когда вы последний раз рисковали? 2 месяца назад. Что случилось? Квартиру купила. Вот это риск? Да. А в чем? Это было вторичное жилье, вы не знали, в чем подвох? Нет, или? вторичное жилье, но, как говорится, кто не рискует, тот не пьет шампанское. А в чем вот состоял именно риск был? Вы в какой-то особенно низкой цене купили, не знали, где вас обманывают, или в чем был риск? Кредит взяла. То есть отдам, не отдам? Нет, отдам по-любому, но, как говорится, железо не отходя от Но кассы. все равно, да, такие решения нужно принимать, нужен авантюризм в характере. Вы рискованный человек? Нет. Вообще не рискуете. С чем это связано? Вы же знаете, что кто не рискует, тот не пьет шампанское. Тот не побеждает, пожалуйста. Тот ничего не добивается. Тот не... Правильно. Мы наоборот. Говорим всем тем, кто не рискует, молодец. Потому что главное это что? Здоровье. Да. Безопасность. Я как медик знаю это. Вы как медик знаете, а я как не медик. Что вы понимаете под риском? Ну, бывает, что ты можешь принять такое решение, которое, в принципе, может что-то очень серьезное в твоей жизни обрушить. И ты его принимаешь, рискуешь и побеждаешь. Было такое? Было, наверное, да, так. Ну, я даже не знаю, все проходит мимо меня. Но вы когда-нибудь покупали билеты в лотереи?
Ну да. На что вы надеялись? На победу, конечно. Вы рискованный человек. Вы рискованный человек? Я не очень. А с чем это связано? Бережете себя. Вы перебегали дорожку когда-нибудь на красный свет? Конечно, перебегала. Любой человек перебегал. Вот, вот сказала, не-не-не, сразу было понятно, что вы там немножко прервали. Но вы правдивый и не рискованный человек, это самое лучшее качество. Вы рискованный человек? Конечно. А когда вы последний раз рисковали? Да недавно. На машине ехал, чуть в кювет не заехал. А что случилось? А что с... А чего вы так? А вот так. Не починили что-то? Подвесочку? Да, не, ехал на скорости, был поворот очень крутой, я не справился с управлением. Какой мы сделаем из этого вывод? Что нельзя рисковать. Вы рискованная дама? Нет, Никогда не рискуете? сейчас нет. А раньше, по молодости, рисковали на каждом... Нет, на самом деле, вот когда-нибудь вы покупали беляш в незнакомом для вас месте? Не настолько я рискованная. Переходили дорогу на красный свет? Случалось. Ай-яй-яй. Ну вот самое главное, что вы не сказали, что нет. Потому что кто говорит нет, они, наверное, нам врут. Правильно? Потому что все хоть раз. Но вы больше... Сейчас уже все. С этим покончено. Ну, третий вопрос. Вы когда-нибудь открывали шампанское под люстрой? Да. Вы рискованная все-таки. Как бы вам не хотелось быть не рискованной, все-таки вы рискованная. Мы желаем поменьше рисковать, а когда рискуете, побеждать всегда. Хорошего Спасибо. дня. Вы рискованная? Нет. Никогда не рискуете? Скажи, пожалуйста, ты когда-нибудь рисковал? Нет. Правильно, потому что яблоко от яблоньки недалеко падает. Я могу точно сказать, что я человек рискованный, потому что подходить к людям и спрашивать, рискованные ли они люди, это большой, ну небольшой, но какой-то все-таки риск. На сегодня все. Пока. Ну вось наш Саша Крынман такі таленавіты, што мне здаецца, што мог бы ён стаць і паспяховым рокерам. А застаўся рэперам. Ну, так бывае. Як ёсць. А, хлопцы, дзякуй, што завіталі зноў у нашу студыю. Я спадзяюся, што мы сустрэнемся, калі ўжо выйдуць новыя альбомы. Так, з нецярпеннем чакаем, канешне, і вас, і альбомы, каб усё атрымалася, карацей. Каб шчасціла, і ўсё было добра, і здароўя ўсім. І дзецям таксама абавязкова перадавайце ўсім прывітанне там у сталіцы. Вось, і як Саша прасіў, да, мы зараз прадстаўляем, гэта сёння у нас студыі былі Зміцер Наркевіч, Віталь Макшун, Александр Демиденко і Владимир Козлов. Усё разам гэта гурт «Рэлікт», які зараз выканае песню «Музыка» на вершы Анатолія Сербантовича. Пакуль.